Да галоўных фестывальных падзей у маладзечні яшчэ больш за 3 месяцы, а арганізатары ўжо старанна прадумваюць сцэнарый музычнага форуму і прыслухоўваюць будучых канкурсантаў. Нацыянальныя кампазітары, аўтары і галоўныя выканаўцы свае прэм'еры берагуць менавіта для гэтага песеннага свята. На адборачны тур у маладзечна прыехалі вакалісты з розных рэгіёнаў Мінскай вобласці. У праграме яны спяваюць па 2 беларускія кампазіцыі, што залатое правіла фестывалю. Сёлета яго прысвячаюць творчасці Игоря Лучанка. Игорь Михайлович Лучанок отмечает 80-летний юбилей. Он получил недавно совсем к юбилею Минской области звание почетный гражданин Минской области. И он, по сути, является ровесником Минской области. И Национальный концертный оркестр Беларуси под управлением Михаила Яковлевича Финберга готовит концертную программу, посвященную творчеству Игоря Михайловича Лучанка. Штогод за кульмінацыяй і галоўнай інтрыгай творчага форуму сочыць уся краіна, падтрымліваючы сваіх фаварытаў. Прадстаўляць гонар Міншчыны пажадалі 17 вакалістаў. Але на сам адбор прыехалі не ўсе канкурсанты. Яшчэ да адбору удзельнікі рыхтуюцца не дзень і не два. Маладзешанка Діяна Башко і ўвогуле 2 гады. У 2016-м яна ўжо змагалася за крышталёвую гітару фестывалю. Сёлета вырашыла яшчэ раз выпрабаваць лёс і ажыццявіць сваю дзіцячую мару – перамагчы ў маладзешне. Я поступила в Белорусский государственный университет культуры и искусств. Учусь на 2-м курсе и, конечно же, занималась, работала со своим преподавателем и надеюсь, что рост заметен. Осенью я заняла 1-е место на международном конкурсе «Творчество без границ». Усе яны з 9 розных рэгіёнаў Міншчыны, рознага ўзросту і ўзроўню адукацыі. Аб'ядноўвае адно імкненне стаць уладальнікам гран-пры, а тым часам і галоўным голасам нацыянальнага конкурсу. Для Евгения Доліча з Чэрвеньскага раёна гэта таксама другая спроба. Першая была удалай у тройцы пераможцаў фестывалю. Што атрымаецца ў гэтым годзе, пазнаем у чэрвені, а пакуль ён у ліку першых на абласным этапе. Здесь ты даешь лишнюю встряску себе, потому что здесь сидят квалифицированные судьи, которые, так сказать, очень много работают в этом направлении, в эстрадном жанре, в разных жанрах. Самым главным критерием отбора, безусловно, певец должен петь и интонировать. Будут аргументы в пользу, были мурашки или не было мурашек. То есть человек верит в то, что он поет, или он не верит в то, что он поет. Ці стане стартавай пляцоўкай фестываль для гэтых спевакоў, пакуль невядома, але відавочна папоўніць асабісты спіс маштабных музыкальных праектаў. Да таго ж гэта і вопыт для фіналістаў. У заключным этапе яны будуць спяваць у суправаджэнні аркестра пад кіраўніцтвам Михаила Финберга. Такім пахваліцца можа нават і не кожны беларускі артыст. Такой практики не было, но была такая мечта. Это для меня очень большой опыт. Во-вторых, я приехала за победой. Мне хочется гордиться тем, что в Беларуси есть талантливые люди и продолжать свою карьеру. Вось яны 3 прадстаўнікі Міншчыны: Яўген Доліч, Злата Ларченка і Марыя Субач з маладзечна. Адразу пасля вынікаў адбору яны раз'ехаліся па сваіх гарадах, каб ужо пачаць рыхтавацца да фінальнага этапу. Адбудзецца ён у чэрвені, дзе і стануць вядомыя імёны новых зорак на беларускім Алімпе. Юлія Крук, Алексей Андреевский, МКТБ.